Васіль Быкаў. Незагойная рана. 16 страшных, нястерпны год, што гадзінным болем адмерылі свой лік у матчыным сэрцы. 16 год чакання, надзей і нязбыўнага трывожнага спадзявання. Часам прыходзілі пісьмы ў розных канвертах і зусім аднолькавым зместам. Радавы сподак Васіль Іванович у спісах забітых і прапаўшых без вестак не значыцца. Яны бянтэжылі і абнадзейвалі гэтыя пісьмы. Але ішоў час, а надзеі не спраўджваліся. Суседзі часам казалі такое, супраць чаго з усёй матчынай сілай пратэставала сэрца, якое верыла і чакала ўдзень і ўначы. Гэтая вера трымала старую ў жыцці, вымушала на клопаты аб сабе, але ж гэтулькі год мінала дарэмна.